Вітаю, шановное господарство, з вами Ярослав Стешик. Міліцыянты ў Менску і Берасці сёння затрымалі траіх нашых журналістаў. Яшчэ на дваіх белсатаўцаў сёння склалі пратаколы. У такіх умовах даводзіцца працаваць, але на Белсаце, як і штовечар выходзіць аб'ектыў, агляд галоўных навінаў. З губазікаў сарвалі маскі. Надо было публиковать их фамилии. Потому что когда меня схватили около Комаровского рынка, я бы тоже хотела знать, кто это, который был в масках и одет не как милиционер. 10 гадоў узмоцненага рэжыму за ўцёкі ад міліцыянта ў Балаклаве. Я думаю, что это милиционер, то есть гаишник, сам напрыгнул. Куды сыходзяць грошы? Держава, бяры грошы, выкарыстоўвай як хочаш, нам не патрэбна. Міліцыянты ў масках уварваліся на ўстаноўчую канферэнцыю Лігі студэнцкіх аб'яднанняў, што адбывалася ў менскім бізнес-клубе «Імагуру». Там мусілі выбіраць старшыню студэнцкага прафсаюзу. На гэты момант вядома пра затрыманне чальцоў каардынацыйнай рады транзіту ўлады, палітолага Андрэя Ягорава і палітыка Віталя Рымашэўскага. Яны ва ўпраўленні міліцыі Маскоўскага раёну сталіцы. Вядома пра яшчэ прынамсі 7 затрыманых студэнтаў. І вось якія тэмы яны абмяркоўвалі да міліцэйскага налёту. К сожалению, сейчас наблюдаем такую ситуацию в университетах, когда преподаватели, которые относятся более лояльно к студентам и, в принципе, к свободе мнений и свободе выражений, они либо уволились, либо их уволили. Поэтому находиться морально в университетах сейчас стало еще тяжелее. Нас окружают люди, которые нас не просто не понимают, они хотят нас понимать. Студенческий профсоюз – это на самом деле неотъемлемая часть гражданского общества в том смысле, что без него очень сложно влиять на вуз, очень сложно решать какие-то вопросы самоуправления. У нас в вузах сейчас такая ситуация, что мы ничего, по сути, не можем сами, у нас нет права голоса, у нас ничего. Профсоюз – это легальная структура, которая поможет бороться за наши права. Мы чакаем, што пабольшыцца колькасць тых студэнтаў, якія будуць змагацца за свае правы, гэта першае, і па-другое, пра нас будуць больш ведаць. Таму што шмат студэнтаў, якія хочуць змагацца за правы, якія хочуць сябе абараняць, якія хочуць ствараць нешта карыснае, займацца так званай пазітыўнай павесткай у легальным ключы, але яны не ведаюць, як гэта рабіць. Балаклавы і пагоны не ўратуюць ад адказнасці. Ініцыятыва «Байпол» апублікавала імёны працаўнікоў губазіку, бадай самага антынароднага падраздзялення беларускай міліцыі, якое адзначылася жорсткасцю адносна мірных дэманстрантаў. У спісе цяпер 110 імёнаў, аднак аўтары запэўніваюць, усіх, хто трапіў туды памылкова, скрэсляць. Анастасія Русецкая. Ініцыятыва былых беларускіх сілавікоў «Байпол» у працяг барацьбы з рэжымам апублікавала поўны спіс працаўнікоў галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Відавочна, што гэта спосаб абароны. Гэта спосаб зрабіць так, каб гэтым людзям было проста няёмка рабіць сваю эту чорную працу. Першым у спісе пазначаны Мікалай Карпянкоў. Менавіта ён узначальваў губазік падчас здушэння пратэстаў. Шырока вядомым Карпянкоў стаў пасля таго, як разбіў дручком шкляныя дзверы менскай кавярні, дзе хаваліся ўдзельнікі мірнай акцыі. А сваім падначаленым паводле апублікаванага ў студзені ініцыятывы «Байпол» аўдыёзапісу ён загадваў забыць пра нормы права ды браць на дэманстрацыю баявую і траўматычную зброю. Применять оружие прямо в лоб, прямо в лицо, прямо туда, после чего он уже никогда, честно, не вернется в то состояние, в котором он находился. Ну, откачают. Не будут никого на голову, ну и туда ему не. Цяпер Карпянкоў намеснік міністра ўнутраных справаў, прызначаны па загадзе Александра Лукашэнкі. Тым жа, хто развітаўся са сваёй пасадай у губазіку на загад сумлення, у апублікаваным ініцыятываю «Байпол» спісе месца не будзе. Калі вы знайшлі сябе ў спісе, але пакінулі ўжо згаданае падраздзяленне на загад сумлення, пішыце ў тэлеграм ОСБ «Байпол» з пацверджаннем гэтага факту для карэктавання спісу.
На сёння ў спісе 110 асобаў. Пазначаныя не толькі імёны, але і асабістыя звесткі. І тут паўстае пытанне парушэння закону. На думку палітолага Вольгі Харламавай, стварэнне гэткіх спісаў праца патрэбная і ў пэўны час яна дасць свой плён. А вось абнародаванне выклікае сумневы. Робячы такія публікацыі, мы пачынаем граць на не сваім полі і мы пачынаем дзейнічаць не сваімі метадамі. Калі ўжо падкрэсліваецца, што пратэст мірны, калі падкрэсліваецца, што метады, якія выкарыстоўваюцца, яны максімальна гуманныя і этычныя, то такая дзейнасць, яна выходзіць па-за гэтыя метады. Давайте паглядзім, хто парушае законы як. Адна справа, што гэта могуць быць правапарушэнні, якія не маюць там крымінальнага характару. З другога боку, гэта выкладанне дадзеных пра сапраўдных злачынцаў, якія чыняць тэрор. А ці знаходзяць гэткія дзеянні падтрымання ў беларусаў? Я думаю, что вообще публиковать любые списки неправильно. Потому что они, получается, обвиняют. А кто у нас обвинять? Может, только суд. Когда идет нарушение прав, причем это даже видно невооруженным глазом, поэтому если публикуются такие вещи, то как поступают, такие вещи и награждаются, скажем так, ответная монета. Я думаю, что надо было публиковать их фамилии. Потому что, когда меня схватили около Комаровского рынка, я бы тоже хотела знать, кто это, который был в масках и одет не как милиционер. Усіх, хто цяпер чыніць тэрор, гвалтуе, катуе ды забівае людзей, прыцягнуць да адказнасці. Упэўнены дарадца Святланы Ціханаўскай Александр Дабравольскі. Тыя ж, хто не здзяйсняў цяжкіх злачынстваў, могуць пайсці па канцэпцыі нацыянальнага замірэння, распрацаванай каардынацыйнай радай. Анастасія Русецкая, Белсат. Спачатку КДБ вывез затрыманую Святлану Ціханаўскую на літоўскую мяжу, і Лукашенко казаў, што яшчэ і грошай даў у дарогу. А цяпер Генпракуратура патрабуе ад літоўцаў выдаць удзельніцу прэзідэнцкіх выбараў. Лідарку беларускай апазіцыі хочуць пасадзіць у турму за злачынствы супраць грамадскай бяспекі і дзяржавы. Афіцыйная Вільня дала даволі рэзкі адказ беларускім пракурорам. Літва атрымала просьбу ад беларускага рэжыму выдаць Святлану Ціханаўскую, лідарку беларускай апазіцыі, якая мае ў Літве прытулак. Мой адказ афіцыйнаму Менску вельмі просты. Хутчэй пекла замерзне, чым Літва будзе абмяркоўваць гэтую просьбу Лукашэнкі і ягоных пасобнікаў. Літва прыняла не аднаго дэмакрата, які ўцякаў ад пераследу рэжыму, і мы плануем рабіць так і ў будучыні. Літва была, ёсць і будзе прытулкам грамадзянам свету, якія змагаюцца за свабоду слова, сумлення і за свабоду агулам. У вымушаным выгнанні пасля выбараў Святлана Ціханаўская сустрэлася з большай колькасцю кіраўнікоў еўрапейскіх дзяржаваў, чым Александр Лукашенко за ўсю кар'еру. Сёння лідарка беларускай апазіцыі сустрэлася з прэм'ер-міністрам Партугаліі Антонію Коштам і таксама міністрам замежных справаў Аўгушту Сантушам Сілвам. Сёлета Партугалія старшынствуе ў еўразвязе. Візіт у Лісабон працягнецца да нядзелі. Потым Святлана Ціханаўская ляціць у Швейцарыю на сустрэчу з парламентарамі, а таксама прадстаўнікамі ААН. У еўразвязе, Канадзе і ЗША Святлану Ціханаўскую лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Следчы камітэт завёў крымінальную справу па факце дзейнасці праваабарончага цэнтру «Вясна» за нібыта фінансаванне пратэстаў. У рэгіянальных офісах «Вясны» прайшлі ператрусы, сябраў арганізацыі выклікалі на допыты. Рада арганізацыі выступіла з адмысловаю заявай. Мы расцэньваем пачатак крымінальнага пераследу па факце дзейнасці праваабарончага цэнтру «Вясна» як чарговы пераслед у сувязі з нашай актыўнай праваабарончай дзейнасцю з боку існуючага аўтарытарнага палітычнага рэжыму Лукашэнкі, які адбываецца на фоне беспрэцэдэнтных рэпрэсіяў у краіне. Мы выказваем свой пратэст у сувязі з чарговымі рэпрэсіямі ў дачыненні да нашай арганізацыі і яе сябраў. Мы ніколі не спынім сваёй законнай праваабарончай дзейнасці на карысць усяго беларускага грамадства, скіраванай на ідэй і каштоўнасцяў правоў чалавека і дэмакратыі. На працоўным месцы ў РНПЦ нейралогіі і нейрахірургіі сёння затрымалі доктара Руслана Бадамшына. Са жніўня яго арыштоўвалі тройчы.
Працягваюцца і крымінальныя і адміністратыўныя суды супраць удзельнікаў мірных дэманстрацыяў, а таксама людзей, якія выпадкова трапілі пад міліцэйскі кулак. Хроніку рэпрэсіяў адсочвала Діяна Радкевіч. 10 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму атрымаў бізнэсовец з Менску Александр Троцкі. Яму інкрымінавалі замах на забойства. Паводле абвінавачвання 12 жніўня мужчына правёз на капоце работніка ДАИ. Са слоў Александра, яго машыну спынілі невядомыя ў балаклавах. Он не хотел наезжать ни на кого. Вот. Он опытный человек и водитель, поэтому я думаю, что это милиционер, то есть гаишник, сам напрыгнул. Он нарушил правила. Он же сам говорил, что у них в правилах стоит, что он даже должен возле дверки не стоять, а тут он возле капота стал. Пасля таго, як Троцкі адмовіўся выйсці з машыны, на яго накіравалі зброю і пачалі біць шкло. Александр з'ехаў. Неўзабаве яго ўсё ж спынілі, выцягнулі праз вакно і пасля збіцця даставілі ў шпіталь. 3 дні Александр Троцкі быў прыкаваны кайданкамі да ложка, за ім сачыў канвой і не пускаў родных у палату. Это чарговы доказ тому, што ўлада, праваахоўная судебная сістэма знялі ўсе маскі, показали свой сапраўдны пачварны твар. З прысудам не згодныя ані родныя, ані адвакат, таму будуць яго абскарджваць. Акрамя таго, 1,5 гады хіміі атрымаў Антон Бяленскі, валанцёр выбарчага штаба Віктара Бабарыкі. Паводле версіі следства, мужчына ўдзельнічаў у пратэсце 9 жніўня. На перыяд абскарджання прысуду ён вызвалены пад падпіску аб нявыездзе. Это остается решение на совести нашего суда. Но, тем не менее, самый главный вопрос – это неопределенности. Он уже у Антона прозвучал сегодня в решении суда. За вывешаны бел-чырвона-белы сцяг жыхар Менску Ілля Кваченка атрымаў 15 сотняў. Суд прызнаў мужчыну вінаватым у адзіночным пікеце. 2 сакавіка ўначы за тое, што мінчанін адмовіўся здымаць нацыянальны сцяг, яго машыну эвакуявалі. Чтобы это было большим сюрпризом, нет, это было только подтверждением тем, что у нас закон не работает. За незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць Юліі Юхно далі 5 базовых штрафу, то бок 145 рублёў. Дзяўчына продавала бел-чырвона-белые браслеты. Человек написал мне в Телеграме, вот, мы с ним встретились, и произошла так называемая контрольная закупка. Вот, сразу после передачи я ему передала браслеты, он мне передал деньги, я не успела даже достать там сдачу, ничего, как ко мне подошли сотрудники АБЭП и все, увезли меня в РУВД. Сухую галадоўку працягвае гарадзенскі журналіст, перформер і лідар гурта «Містер Ікс» Ігор Банцар, якога забралі з кватэры 20 кастрычніка. Яго абвінавачваюць у хуліганстве за тое, што ён танчыў перад машынай міліцыі без штаноў 5 верасня. Когда это затянулось на 2, 3, 4 уже месяца, и когда уже пошли тут темы с карцерами, с принудительными психиатрическими вот этими обследованиями, я так и не понял, что это, к чему это и как, кроме того, что просто, это какой-то, в какой-то степени, не цирк, но это что-то очень такое гротескное. Ігор Банцар ужо больш за 4 месяцы за кратамі. Яму пагражае штраф або да 3 гадоў зняволення. Наступнае судовае паседжанне будзе 12 сакавіка. Паводле звестак праваабарончага цэнтра «Вясна», ад пачатку выбарчай кампаніі супраць яе ўдзельнікаў, актывістаў і пратэстоўцаў заведзена больш за 2000 крымінальных спраў. Іх колькасць працягвае расці. Діяна Радкевіч, Белсад. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Дзяржаўны манапаліст «Белсаюздрук» адмовіўся прадаваць у кіёсках папулярны часопіс «Наша гісторыя», а таксама дзіцячыя выданні «Дуду» і «Асцярожна, дзеці». Ягор Марціновіч, кіраўнік «Нашай Нівы», якая выдае гэтыя часопісы, лічыць спыненне супрацы палітычным рашэннем дзяржаўных органаў. Это працяг ціску на незалежныя СМІ. То, што спазнала «Народная воля», «Камсамольская праўда» у жніўні-верасні 2020-го. Ось цяпер атрымліваецца чарга дайшла да нас, да часопісаў, якія ніякім чынам не былі палітычныя. Гэта адзін гістарычны часопіс і 2 дзіцячыя. Абсурдна гучыць, але так дзяржава пачынае ваяваць з дзіцячымі часопісамі на беларускай мове. Наша Ніва разлічвае на салідарнасць чытачоў і плануе 2 дні штомесяц прадаваць часопісы ў рэдакцыі. Апроч таго, на часопісы можна аформіць падпіску, а калі Белпошта таксама адмовіцца ад супрацы, рэдакцыя плануе аднавіць уласную сістэму дастаўкі.
Практычна забарону на друк і распаўсюд маюць шмат незалежных выданняў. Летась 6 недзяржаўных газетаў спынілі працу праз палітычны ціск і фінансавыя праблемы, выкліканыя дзеяннямі ўладаў. Ад лютага ў кіёсках Белсаюздруку не прадаюць незалежнай газеты «Новы час». Насельніцтва не верыць дзяржаве і яе банкам. І гэта першая прычына, чаму ў Беларусі штомесяц змяншаюцца золатавалютныя рэзервы, лічаць эксперты Белсату. Валюты, каштоўных металаў і камянёў у скарбніцы Нацбанку паменшала амаль на 5% з пачатку года, а ў бюджэце дзірка на 5 мільярдаў 600 мільёнаў рублёў. Юлія Цяльпук працягне тэму. Перад выходнымі ў крамах мітусня. У кошты на харчы даводзіцца узірацца, каб змясціцца ў бюджэт. Цены же повысились, все повысилось. А что у нас пенсионеров? Пенсия маленькая. Рубль упал по отношению к доллару. Это все видно. Идем мы к плохому. Нам придется терпеть. Мы люди вольные, как говорится. То есть будем терпеть. Эканамічны спад беларусы ўжо адчулі на сабе. Аналітыкі ж канстатуюць, што грошай у Беларусі не хапае. Расце інфляцыя і дэфіцыт бюджэту. Золатавалютныя рэзервы упалі, паведаміў Нацбанк. На пачатку года рэзервы Беларусі складалі 7 мільярдаў 468 мільёнаў долараў. Цягам 2 месяцаў знізіліся на 354 мільёны. Гэта каля 5%. Згодна з асноўнымі напрамкамі грашова-крэдытнай палітыкі, на канец года міжнародныя актывы маюць складаць не менш за 6 мільярдаў долараў. То бок урад дапушчае зніжэнне яшчэ больш, чым на мільярд. Да крытычнай рысы застанецца 900 мільёнаў, звяртае ўвагу кіраўнік навукова-даследчага цэнтру Мізеса і тлумачыць, за кошт чаго адміністратыўны апарат Лукашэнкі будзе трываць. Усе тыя выдаткі, якія мы робім, яны будуць абкладвацца большымі падаткамі. І гэта адна крыніца. Другая крыніца зноў гэта жыццё за кошт будучых пакаленняў праз крэдыты. І трэцяя, вельмі відавочная, гэта інфляцыйны падатак і дэвальвацыйны падатак. Вось толькі крэдытаваць дзейную ўладу не спяшаецца нават Расія. Пасля сустрэчы з Пуціным Лукашенка заявіў, што пра крэдыт яны нават не вялі гаворкі. У лютым прэм'ер-міністр Галоўчанка казаў, што Беларусі патрэбна 200 мільярдаў рублёў, каб выйсці на параметры росту ў новай пяцігодцы. Магла б уратаваць прыватызацыя, але распачынаць яе трэба было раней, кажа эканамічны аглядальнік Белсату. Пакупнікі, у прыватнасці з Расіі, і яны гандлююцца і даюць маленькую цэну, разумеючы цяжкае становішча прадаўца. Калі была канкурэнцыя, напрыклад, з краінаў захаду, то можна было б прадаць некаторыя прадпрыемствы паводле добрага кошту. Бізнесоўцы з заходняга боку не ідуць у Беларусь, у якой інвестыцыйны клімат застаецца непрадказальным. Не збіраецца, прынамсі, на паказ гандляваць вытворчасцямі і Лукашенка. Предложение по вариантам расчистки долгов. Идеи разорвать предприятия на куски, а затем их раздать по банкам, Газпромбанк, Альфа-банк, иные, я расцениваю как антигосударственные. Таму ратаваць эканоміку будуць з гаманцоў працоўных і пенсіянераў. Не толькі за кошт інфляцыі і ўзмоцненага падаткаабкладання. На пачатку лютага беларусы трымалі амаль 22 мільярды рублёў на дэпазітах. Неабачліва лічыць Ярослаў Романчук. Пытанне добра да тых людзей, на што яны спадзяюцца, на што яны хочуць зарабіць, альбо яны такія людзі, якія кажуць: дзяржава, бяры грошы, выкарыстоўвай як хочаш, нам не патрэба. Так што эканамічна недарэчнасць, брак ведаў – гэта той актыў, які цынічна выкарыстоўваюць беларускія ўлады. Сёння таксама Мінфін апублікаваў звесткі па стратах бюджэту. Дзірка ў ім 5,6 мільярда рублёў. Гэта сума не нашмат меншая за гадавы даход ад экспарту калійных угнаенняў. Гэта азначае непазбежны ўдар па бюджэтных праграмах і даходах або скарачэннях у галіне. Юлія Цяльпук, Белсат. Не рэпрэсіям, так свабодзе. Гэткая гучная назва чарговы раз аб'яднала народы Беларусі ды Украіны. Круглы стол з удзелам журналістаў з абодвух бакоў арганізавалі Белсат і міжфракцыйнае дэпутацкае аб'яднанне Вярхоўнай Рады Украіны за дэмакратычную Беларусь. Кіеў не мае права ўмешвацца ў беларускія справы, але і не можа быць у баку ад беларускіх падзеяў, кажуць удзельнікі круглага стала.
Завтра дива не станеться, але ми повинні працювати. Заўтра цуду не настане, але мы павінны працаваць над тым, каб вызваляць усіх, хто трапіў на дадзены момант у турму. Палітвязняў, рэпрэсаваных і тых, каго пераследуюць. Але мы павінны ўсё гэта дакументаваць, бо гэта злачынства супраць свайго народу. Бо розуміємо, що наш народ, можливо, як ніколи в історії новітній нашої країни потребує правдивої інформації. Від вас, дорогі друзі, ми просимо солідарності і постійного тиску на режиму Мінську з вимогою припинення знущань над власним народом. Ми просимо ввести персональні санкції проти посадових осіб, відповідальних за масові порушення закону, побиття, тортури, незаконні судові вироки. Я впевнений, що Україна і інші країни Центральної і Східної Європи не можуть дозволити собі жити спокійно, знаючи, що зовсім поруч коїться таке беззаконня. За вашу і нашу свободу. Гэта пакуль усё, але заставайцеся з Белсатам. Праз момант праграма «Антыфейк» – лукавыя навіны пра аўтапрабег прыхільнікаў Лукашэнкі па заводах, а потым без акрэдытацыі, праз сапраўдны твар абаронцаў палітычнага рэжыму і палонны стан Віктара Лукашэнкі. А я з вамі развітваюся. Да заўтра.